Семінар праходзіў у рэжыме відэаканферэнцыі. У студыях ГАР і райвыканкамаў прысутнічалі кіраўнікі тэрытарыяльных камісій па выбарах і прадстаўнікі мясцовай выканаўчай улады. У Брэсцкай вобласці належыць выбраць каля 3000 дэпутатаў мясцовых саветаў усіх узроўняў, а значыць, работы наперадзе ў выбаркамаў шмат. І нягледзячы на даступнасць інфармацыі на сайце Цэнтральнай выбарчай камісіі, такія жывыя сустрэчы таксама неабходна, лічыць яго старшыня. Все равно есть какие-то живые вопросы и ответы, которые не предусмотришь, в общем-то, в официальной информации, которая всегда представляет интерес для тех, кто организует выборы внизу. Поэтому я надеюсь, что эта встреча будет полезной для всех, в том числе и для меня. Лідія Ярмошына адзначыла высокі арганізацыйны ўзровень, прадэманстраваны Брэсцкай вобласцю пры фарміраванні складу акруговых выбарчых камісій. Працэс праходзіў адкрыта і галосна. У цэлым сёлетнія склады камісій па выбарах у рэспубліцы дэманструюць узросшую долю прысутнасці так званай грамадзянскай грамадскасці. Грамадскія аб'яднанні і палітычныя партыі. Што тычыцца актыўнасці з боку патэнцыяльных кандыдатаў, то і яна ўжо адчуваецца, гаворыць старшыня цэнтра выбаркама. Во-вторых, у нас достаточно много включено представителей оппозиции, оппозиционных политических партий в окружные избирательные комиссии. Это основное звено по выборам депутатов областного совета. Поэтому я думаю, что, во-первых, данные лица будут оживлять работу избирательных комиссий, они просто заставят всех не дремать. Вполне возможно, это будет что-то и конфликтное, но это, тем не менее, будет тот спор, в ходе которого, я надеюсь, родится истина. Выборы депутатаў у мясцовыя саветы 28-го склікання пройдуць 18 лютага наступнага года.